Прывітанне! Вы глядите самую веселую программу «Добра ранок». Адкажыце, калі ласка, што вы сёння з'елі на снеданне? Лесик, ты лічыш, хто-небудзь паспеў паснедаць? А чаму не? Я даўно прачнуўся, свой ложак прыбраў, кашу з'еў, какавы выпіў. Яшчэ з пячэннем? А як жа? А нас з Біятай чаму не паклікаў? Вы спалі, не хацеў вас так рана будзіць. Што гэта атрымліваецца? Калі ты хочаш смачным пачаставацца, ты нікога не будзеш. А калі ніякі пачастунак не плануеш, ты будзеш усіх раней самага ранняга. Зусім не. Просто я даведаўся, што сёння адзначаецца дзень смачнай ежы. Ух ты, які цікавы дзень! Лесик, і ты сам гэтае смачнае свята адзначаеш, а нас з сабой не клічаш? І ўсіх гледачоў «Добраранка» таксама? А яшчэ лепшым сябрам называўся. Ну, Лесик! Я нічога. І вы далучайцеся да дня смачнай ежы, і нашы гледачы добраранкаўцы. А чым частуецца ў гэты дзень? Толькі самай карыснай ежы, кашай ці супам. І абавязкова трэба ўсё з'есці, што паклалі бацькі на талер. Лесик, мне здаецца, што ты памыляешся. А ты чаму так вырашыла? Лічу, што ў дзень смачнай ежы трэба есці ўсё самае смачнае. Растлумач, калі ласка, што ты маеш на ўвазе? Ой, ну самае смачнае гэта мороженое, пирожные, чипсы, газіроўка, цукровая вата, пячэнне, варэнне. Далей працягваць? Кася, ты пералічыла ўсё смачнае, але зусім не карысна. Вы хочаце сказаць, што дзень смачнай ежы неабходна правесці з лыжкай у руках і перад талеркай кашы? Так і кажу. Таму што ад кашы дзеці моцы набіраюцца, хутчэй знаходзяць правільныя адказы і хутчэй растуць. А ад газіроўкі што? Растуць толькі ў шыркі. І адказы на складаныя пытанні яна не дапаможа даць. Правильно, Біята, таму што газіроўка паўсюль булькае і думаць ні пра што болей не можаш. Лічыце, што і вы мяне пераканалі. Нясіце хутчэй мне самую вялікую талерку кашы і пакажыце вясёлы мульцік. Калі ласка. Ну, добра. Смачна было? Ох, яшчэ як. Аказваецца, і карысная ежа можа быць смачнай. А моя мама ведае спосаб, як настроіць усіх на добры апетыт. У тваёй мамы ёсць нейкі асабісты сакрэт? Ёсць, але з гледачамі «Добраранка» я ім падзялюся. А мама дазволіць? Дазволіць, не сумнявайцеся. О, тады слухаем і запамінаем. Некалі я зусім не любіла звычайную аўсянку. Правда? Нават уявіць немагчыма. А я не любіла і ўсё. Напэўна, матуля цябе ўгаворвала. З'еш, Біятачка, лыжачку за маму, лыжачку за тату, лыжачку за браціка. Было і такое. Сябры, а вы сябе зараз пазналі? Часта бацькі угаворваюць з'есці хаця б адну лыжачку кашы. А я крутила головой, не хочу і ўсё. І тут твоя матуля придумала нейкія хітракі. Так і было. Моя мама стала кухарам-мастаком. Гэта як? Яна пачала маляваць кашай? А мне здаецца, што матуля наадварот стала упрыгожваць талерку з кашай таксама чым-небудзь карысным. Так і было, Кася. Бията, растлумач, як і чым пачала маляваць твоя мама? Напрыклад, на талерцы са звычайнай аўсянкай яна выкладывала прыгожы тварык з ягад. Ой, і правда, ад такога смайліка настрой узнімаецца і апетыт адразу з'яўляецца. Трэба і нам паспрабаваць упрыгожваць усе стравы чым-небудзь карысным. Можна зрабіць вочкі з кавалачкаў памідораў, а нос з агурка, а прычоску з зялёнага кропу. Ці вушы зайчыка з салодкага перца. А давайте зробім невялікі карысны перакус з садавіной ці гароднінай і паглядзім мультфільм. О, супер ідэя! Пасля такіх смачных размоў перакус проста неабходны. Бията, глядзі, што я адшукаў. Што-нибудь смачна-карыснае? Упрыгожванне страў называецца карвінгам, а людзі, якія займаюцца гэтым майстэрствам, завуцца карвінгістамі. Яны майстры па добрым апетыце. Ой,
А где наша Кася? І правда, де она? Толькі што разам мультфільм глядзела і няма. Кася, што за хітрыкі? Дзе ты схавалася? Быццам под шапкой-невидимкой сидеть. Сябры, паглядзіце, вы не бачыце нашу Касю? Яна любіць усіх разыгрываць. Нідзе не бачыце? Быццам правалілася кудысьці. Лесік, а можа Кася пабегла прыгожыя карціны з ежы ствараць? Одна? Не стала нікога чакаць? Кася, вяртайся! Давай усё разам рабіць. Вяртайся, чуеш? Кася, ты рыхтавала для нас пачастунак? Толькі нам прыйдзецца дзяліць одну радыску. Няма нічога смешнага. Просто я хотела зрабіць прыгожую кампазіцыю на талерцы. Падрыхтавала яблыкі, бананы, памідоры, агуркі, перец і нават ягоды. Смакота! І чаму ты не хвалішся такой прыгажосцю? Можна пасмакаваць? На жаль, не. Гэта яшчэ чаму? Ты са сваімі лепшымі сябрамі не дзелішся? Я вельмі хотела, але... Ты нам несла і ўсё на падлогу звалілася? Не, не так было. Міма сорока пролетала і ухапіла кавалачак? Зноў не так. Кася, гавары, што ж было? Я зрабіла такую смачную страву, такую прыгожую І што? І? Я залюбавалася сваёй прыгажосцю і сама не заўважыла, як усё з'ела. Касечка, на здароўе! А ты хоць паспела фота гэтай прыгажосці зрабіць? Я не паспела. Тады застаецца адзін варыянт. Зрабіць усё яшчэ раз. Абавязкова сфотаграфаваць, а потым нас з Біятай запрасіць пачаставацца. О, я так і зраблю. А цяпер час глядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, мы абяцаем, што ўбачымся заўтра зранку. У нашым добраранку! Будзе весела!